Вітаю ўсіх, хто зноку нядзельным вечарам нейкім дзівам, цудам ці якімі-небудзь іншымі шляхамі патрапіў нарэшце. Выбачце, зараз трошкі вымкнем дубляж. Патрапіў да мяне на эфір. Мне вельмі прыемна, што вы падтрымліваеце мяне і сачыце увогуле за тым, што адбываецца у свеце праз, у тым ліку, і мой канал. Багата навінаў было на гэтым тыдні, але яны такія не вельмі міжнародныя, калі можна так сказаць. Але, скажем так, галоўным хэдлайнерам зноўку напрыканцы тыдня стала Расія. Таму што сама сягоння, пачынаючы там з ночы да ранку, Расія здзейсніла самы масіўны за апошнія часы абстрэл Украіны. Больш за 100, я там нарахаваў з таго, што збілі 102 ракеты розных там тыпаў, не буду пералічваць, таму што не бачу ў гэтым ніякага сэнсу. 102 ракеты і 42 беспілотнікі тыпу шахет былі, што як мінімум збітыя на тэрыторыі Украіны і не дасяглі сваіх цэляў. Зразумела, па якіх прычынах тыя засабы, якія дасяглі цэляў, пра іх нічога не пішацца. Пішацца толькі, што ёсць пастраждалыя, сярод якіх два працаўнікі ДТЭКу, гэта дзяржаўная, не дзяржаўная, гэта прыватная такая энергетычная кампанія, якая займаецца пастачаннем электрыкі. І 2 чалавекі загінула. Ім там па 41 і па 44 гады было, і ў абох было па дачцы. Таму мае спачуванні гэтым сем'ям загінулых. Таксама не абышлося без патрапляняў у энергетычныя аб'екты, пра якія, праўда, ніхто не піша, што ў прынцыпе правільна, таму што я не бачу сэнсу гэта ўсё разгалошваць, таму што навошта даваць ворагу, скажем так, зваротнюю сувязь пра тое, што ягоныя дзеі так ці інакш былі ўдалымі. Але з заўтрашняга дня, прынамсі з-за таго, што пішуць у усялякіх пабліках, якія да гэтага прычэтныя, з заўтрашняга дня будуць застасаваныя ўсё ж такі адключэнні электраэнергіі, 2 чаргі будзе. Карацей, як на мой погляд, що не самы горшы сцэнар. Вітаю пана Ікса у чаціку на Ютубе, а ў тыктоку чаціка у нас няма. Там мяне забанілі, блядь. Підарасы. Кітайскія. Хаця, думаю, там не без расійскіх підарасаў абышлося. Ось, таму што там на шосьці там хутчэй за ўсё наскардзіліся. Ось, і не ведаю, на які час, мабыць, і на пастаяннай аснове, прынамсі з таго, што я там чытаў, здаецца, як бы пішуць, што як бы не на пастаяннай, але ўсё ж такі неяк на пастаяннай. Ось, паглядзім. Калі што, павернем трансляцыі у тым ліку і ў тыкток. Ось, што можна сказаць? Дарэчы, не магу сказаць, што так супала, але літаральна за некалькі дзён да таго, як ось гэтая падзея сталася, Зеленскі з нагоды стагоддзя заснавання ўкраінскага радыё даваў сама гэтаму ўкраінскаму радыё інтэрв'ю, дзе казаў пра тое, што да гэтага трэба гатавацца, і гэта можа адбыцца ўжо сёння ці заўтра. Ось, таму што выведка працуе, і выведка дакладае, што гэта ўсё цалкам магчыма, і магчыма проста ось, літаральна сёння-заўтра. І так яно і сталася. Ось, і як той жа Зеленскі ў гэтым жа інтэрв'ю казаў, што Украіна дастатня накапіла ўжо гэтых самых засабаў процідзіі вось гэтым самым ракетам і гэтак далей, што і атрымала яна там і сродкі проціпаветранай абароны, і ракеты да гэтых самых сродкаў, і ўсяго хапала, і як мы бачым, самая масованая за апошнія часы атака не дала тых, хутчэй за ўсё, вынікаў, якія прагнула дасягнуць Расія. Вітаю таксама любіцеля нямецкага абразатворчага мастацтва
Вітання всім націонал-соціалістам. Ми тут правачки. Ось правачки забралися на каналі трошки увечері у недельку під півасик. Хоча я не півасик п'ю, у мене тут водичка. Вам, напевно, не... бачно. Водичка. Водичка, звичайна. Не водочка, а водичка. Ось. Што яшчэ можна сказаць ось праз гэты ось абстрэл? Яшчэ праз гэты абстрэл сталася, што назовем яе так, тэлефонная дыпламатыя не працуе. Таму што літаральна на днях канцлер Німеччыны, Німеччына гэта па-украінску, па-беларуску, Германія ўсё ж такі. Канцлер Германії Олаф Шольц зателефанаваў Пуціну пра штосьці, там цэлую гадзіну невядома пра што размаўляў. Мабыць, пра тое, ці здатна будзе Баварія павярнуцца на першае месцы ў еўрапейскіх кубках. Мабыць. Таму што я не знаю, што там яшчэ можна з Пуціным гадзіну абмяркоўваць. Вітаю таксама Наталю Палішчук. Ось, але штосьці ён там абмяркоўваў гадзіну, і, напэўна, ён думаў, што штосьці ён там дасягне праз гэтую самую размову з Пуціным. Але, як мы бачым, нічога не змянілася. Ось, і што яшчэ раз даказвае, што праз размовы, праз нейкія там тэлефанаванні, праз перадаванне ось гэтых ось павядомленняў там пра нейкія там чырвоныя лініі, якія там могуць быць ператнутыя, ну, гэта нічога не дае, гэта ні на што не ўплывае, гэта нічога не змяняе. Адзінае, што змяняе, гэта стаўленне да вось такіх вось асобаў. Таму што складана зразумець асобу, якія ось тэлефануюць Пуціну падчас ось гэтай фазы вайны такой, якая не думае спыняцца, а пры гэтым прэм'ер-міністр Польшчы кажа, што нам не трэба нікому тэлефанаваць, нам папросту трэба даць Украіне ўсё, што ёй неабходна для таго, каб яна перамагла. І урахоўваючы, што абодве гэтыя краіны, і Польша, і Германія, з'яўляюцца членамі еўразвязу, што іх яднае як бы па нейкіх ідэйных, прынамсі, прынцыпах, але якія розныя погляды на шляхі вырашэння, скажем так, праблема, якая вось узнікла. І дзіўна, насамрэч дзіўна, што некаторыя краіны, нават якія там досыць цесна мяжуюць паміж сабой, але наколькі адрозніваецца іхняе разуменне таго, як варта дзейнічаць у тых ці іншых абставінах. Так, была таксама заява лідара ХДСС, калі я правільна абрэвіатуру узгадаў, там у Германії будуць выбары весной у гэты іх Бундестаг, ці як ён там называецца, парламент, карацей, нямецкі. Ось, і там ХСС, ХДСС, там гэтыя партіі, у іх все партіі хрысціянскія чамусьці. Ось, ось адзін з лідараў гэтых партый сказаў, што калі я перамагу на гэтых выбарах, то мы просто все дадзім. Все дадзім Украіне, і таўрусы, і там і леапарды, і гепарды, і пантэры, і калі патрэбна тіграў першых і другіх выганем. О, Хрысціна Петрык падпісалася, бачыце, якая класная, які класны пэс з'явіўся, калі хтосьці з'яўляецца, калі хтосьці падпісваецца на канал. Ось, вітаю, дарэчы, і Хрысціну Петрык, і Наталю Палішчук я ўжо вітаў. Ось, і, здаецца, нават адна краіна, а розныя лідары, і гэтыя лідары па-рознаму глядзяць на тое, як мае вырашацца вось гэтае пытанне з вайной. Не ў сярэдзіне, праўда, Еўропы, так пакуль што на нейкіх там аколіцах, але калі гэтыя аколіцы будуць падаланыя, да сярэдзіны Еўропы ўсё дойдзе.
Вітаю таксама Дар'ю Кірі. Щось у вас сьогодні шмат неяк. Все перажылі гэты абстрел і раптоўна вырашылі зайти да мяне на канал. Ось, таму вось так. Дарэчы, што датычна яшчэ тэлефанавання вось гэтага самага Шольца, прэм'ер-міністр Канады, калі не памыляюся, Трюдо, калі зноўку ж я не памыляюся, ось, ён нават падтрымаў гэта ўсё. Падтрымаў тэлефанаванне Шольца Пуціну, спаслаўшыся на тое, што ну, нам як бы патрэбна з іншым бокам гэтай самай вайны таксама мець нейкія свае звязкі, сувязі і кантакты. Ось, што зноўку ж негатыўна, на мой уласны погляд, адбіваецца на поглядах на знешнюю палітыку, у тым ліку і ў Канадзе. Таму што уласна маё меркаванне такое, што калі краіна парушае міжнародныя законы, міжнародныя правы і гэтак далей, і не хоча ў гэтым яшчэ і сазнавацца, я не бачу сэнсу па гэтых жа самых міжнародных законах неяк з ёй дамаўляцца. Так, дайце я трошкі тут зраблю. Так. О, так чатик будзе лепш бачна. Ось, таму што калі ты спробуеш дамаўляцца з тым, хто, па-першае, ну, скажем прямо, хуй клаў на ўсе твае забароны і на ўсе твае, скажем так, светапогляды і гэтак далей, а гэта праяўляецца сама простое, што ёсць пэўныя міжнародныя законы, якіх датрымліваюцца ўсе, але знаходзіцца хтосьці, хто кажа, што гэта ўсё хуйня і хуя на гэта ўсё клаў. Ось, і калі хтосьці з гэтым членам міжнароднай супольнасці яшчэ хоча неяк працягваць кантактаваць і на тому ж самому ўзроўні, на якім гэта было раней, працягваць неяк на яго ўплываць, ну, мне просто на гэта смешна глядзець. Гэта, ну, як бы, як у той прымаўцы, што сыш яму на твар, а ён кажа, што гэта Божа раса. Ну, гэта смешна насамрэч. Вось, бо ты распавядаеш штосьці пра там нейкае права, пра нейкія там абавязанні, якія там краіна прыняла, калі там падпісвала пэўныя там міжнародныя там канвенцыі, дэкларацыі. А яны табе просто там ссуць на аблічча, кажуць, не. А ты і не памічаеш таго, што табе ссуць просто адверта, ссуць просто на аблічча, кажаш, не, гэта не мача, гэта Божа раса з неба падае. Гэта дождж ідзе. Ну, гэта смешна насамрэч. І усялякія гэтыя тэлефанаванні зараз Пуціну і выказванні пэўных палітыкаў пра тое, што уласна трэба мець все ж такі нейкія там кантакты і зваротнюю сувязь з іншым бокам вайны, ну, гэта выглядае як, шчыра кажучы, як зрада. Ось, гэта, ну, такое. Таму я не падтрымліваю такога фармату сувязі. Калі б тая ж Германія або Канада ёбнула якісь санкцыі супраць Расіі, я лічу, што там яшчэ ёсць што ёбнуць. І сказала, ну вось, гэта вось наш дыалог з тым, хто не падпарадкоўваецца міжнароднаму праву і лічыць сябе вышэйшым за гэтае самае міжнароднае права і не выконвае тых самых абавязанняў, якія узяў на сябе, падпісаўшы там пэўныя дэкларацыі і міжнародныя канвенцыі. Тады гэта была б заява. Гэта была б заява, якая сапраўды была б слушнай і мела хаця б нейкае суадношанне адносна таго, як мае адбывацца міжнародная дзейнасць і міжнародная падтрымка у рамках гэтых самых канвенцыяў. Але такога не адбываецца. Адны тэлефануюць, размаўляюць гадзіну ні пра што. Ось, таму што нічога, уласна, пасля гэтага тэлефанавання не змяняецца.
Інші кажуть, що гэта добра, і трэба і трэба маць гэтую сувязь з іншым бокам. Ну, як вынік, што змяняецца? Ніхуя. Таму навошта рабіць штосьці, калі ў цябе праз твае дзеі нічога не змяняецца. Я не ведаю. Так, чатик несется. Давайте почитаем, что вы там понаписали. Так, Баварія повернулась на перше місце в Бундеслізі. Ну, так давно, здається, я не бачу, бо я пам'ятаю, я вболівав за Марка Ройса. Марка Ройс, який так і не став чемпіоном. Він стільки там у Баварії, здається, і провів 11, колькі там годов, і так і не став чемпіоном. Вельми сумна кар'єра була у Марка Ройса. Ви щось схудлі, у вас все гаразд, як здоров'я? Я схуд. Ну, просто вода, мабуть, сходить. Ось я не бачу, вы мяне з Тимуром не гэта самае, не под одну гэтую самую плашку не подводьте. Я займаюся сваім здароўем. Хаця там ёсць пэўныя праблемы, але яны не звязаныя ніяк з вагой, там трошки, мабыць, вітамінаў. Ну, вы бачыце, што тут на галаве адбываецца. Трошки вітамінаў нейкіх не выстачае, не хапае, таму што у мяне все курсы вітамінаў скончыліся, там і омега-3, ўсё скончылася. А купіць няма за што, таму што грошыкаў пакуль што няма. Таму што вось на гэтую вось карту ніхто мяне не падтрымлівае. Ось, а калі вы падтрымаце на гэту карту на 500 гривень і больш, падчас эфіру вас чакае на сюрпрыз. У прямым эфіры. Ось так от. Ось, ну, это такая інтэграцыя, калі можна так сказаць. Ось, таму все у мяне нормально со здароўем. Жывы, здаровы, нічога, такого сур'ёзнага не адбываецца, щоб там схуд, например. Не, все добра. Живий, здоровий і все добре. Та тільки при цьому Польща не спішить давати міги. Ну, так само, бо хоча за все Польща чекає на підтримку від Злучених Штатів, тому що, як ми пам'ятаємо, відбувалося у тим же 23-му році, 22-м навіть було, що просто країни того ж самого НАТО, скажімо так, робили реорганізацію своїх власних ось гэтых самых потужнасцяў, можна так сказаць, бо яны аддавалі свае радзянскія танкі, атрымлівалі новыя амерыканскія або там нямецкія, там абрамсы або леапарды. Ось. І хутчэй за ўсё Польшча чакае на якую-небудзь такую ж самую прапанову, што давайте вы там аддаеце Украіне там свае мігі, а мы вам даем там F-16, напрыклад, ці там якія-небудзь іншыя там самалёты. Тому, хутчэй за ўсё, гэта таксама такі палітычны ход, на які Польша чакае. Ну, а пра тое, што збываты шахеды, тут, хутчэй за ўсё, гэта ўжо рашэнне НАТО, бо Польша, як чалец НАТО, яна не можа рабіць у ваенным плане штосьці, што будзе не ўзгоджана з кіраўніцтвам гэтай самай арганізацыі. Так, добрый вечер. Крыстину Петрик мы уже повітали. Так, Польша бы успокоилась з Волынской трагедии. Ну, такое, да. И спис Глингрена, Тила Геринга. Это вы про что? Наталья Поліщук. Я не пам'ятаю просто про що, але щось такого я ні про що. Здається, такі справи я не узгадував. Так. Трюдо считай левак. Ну, так, Канада сама по себе, она такая країна левацкая. Як, в принципі, большасць зараз заходніх країнаў, яким там, скажем так, узровень іхняга жыцця больш і там нейкія правы і свабоды больш важныя, чым там нейкія правільныя адносна гэтых вось падзеяў з вайною дзей. Таму ось левачкі, што можна сказаць.
Ну, це так по західному маніяка треба вислухати. Германії не треба ніяких санкцій, хай нам передадуть пару батарей Петріотів і трішки ракет, ані ці заяви ні про що. Ну, знову ж гэта Петріоти і ракети да іх, знову ж гэта ж не їхнє саме озброєння. Тому що Германія, яна не виробляє гэтыя самыя Петріоти, гэтыя Петріоти ім постачаюць Злученыя Штаты. І хутчэй за ўсё у гэтай дамове пра пастачанне там на ўзроўні гэтага НАТО там ёсць пэўныя дамоўленасці пра тое, што немагчыма іх проста взять там і перадаць. Таму хутчэй за ўсё гэта так і працуе. Але ёсць сістэмы ППА, якія робіць сама Германія. Гэта, здаецца, Айрис-Ті, калі я не памыляюся. Яны нямецкага вырабніцтва. Іх можа Германія перадаваць. Зноўку ж залежыць ад такое невядома, якія аб'ёмы гэтых самых проціпаветраных сістэм Германія вырабляе, і ці вырабляе на іх увогуле да гэтага часу, таму што, мабыць, яны там на Петріоты на гэтыя амерыканскія перайшлі, і гэтыя заводы, якія там рабілі гэты Айрис-Ті, ўжо не працуюць. Там зрабілі там нейкую гэту саму перабудову і робяць там кастрюлі, напрыклад. Ну, не ведаю. Ось, таму зноўку ж складана пра гэта ўсё абмяркоўваць, не будучы там дасведчаным сам у гэтых справах, якія, я перакананы, нават могуць і там быць сакрэтнымі, таму што гэта ўсё ж такі ўзровень дзяржаўнай бяспекі як-ніяк. Так, сьогодні дивилась марш расіян у Берліне. Ну, гэта смешна, бо там, ну, писали про гэты марш расіянаў, там, карамурзы гэтыя усялякія там з Навальным. Ну, ось беларускія паблікі нават писали про тое, што там у Вільні дзесьці там на гэтым шэсці расійскім пабачылі нацыянальныя беларускія сцягі. Ну, смешна про гэта ўсё, насамрэч, чытаць і глядзець. Так, я вболівав за Левандовська. Так, Туреччина член НАТО, і це їх намішало зносити літаки орків. Це все від маски Поляндії. Ну, мабуть, бо, знову ж, невідомо на яких умовах знаходяться Польща і Туреччина у НАТО, тому що, скажімо так, Туреччина значно більше собі дозволяє, чим будь-який інший партнер НАТО і член НАТО. Тому що, знову ж, простую ж Туреччину, Швеція і Фінляндія не могли потрапити до НАТО, тому що там некі спрэчныя тэрыторыі. Гэтак же самое, як там из Греции были некие спрэчныя там островы у Турции, и тому там некие свои терки были. Ось тому, як то кажуть, що дозволено Сатурну, не дозволено Юпітеру. Ось. Як ви відноситесь до маршу росіян у Берліні? Я ніяк не відношуся до маршу у Берліні, тому що я у Києві. Коли росіяни марш у Києві захочуть провести супроть Росії, тоді, мабуть, я нейкае сваё стаўленне да іх выкажу. І, мабыць, нават беспасярэдне прямо з гэтым людзям, якія ў гэтым маршы захочуць паўдзельнічаць. Ось. А там у Берліне, там хоць няхай туза гацяцца, не да гэтага справы ўвогуле ніякай. Ось. Айрісы роблять чисто для нас на даний час. Ну, ось бачите, ось пан Роман пише, ось айриси працюють тое, що виробляється ввогуле Германії, тое, що ёсць, якія там ёсць потужності у вытворчасці гэтых, що вони все гэта постачаюць зараз в Україну. Але, як я бачу, вже, ну, хутчэй все там просто не такі ўжо і великія магчымасці для того, каб там прям разогнаться, так на кожному куце стояли, там, на кожній трансформаторній будці в Україні стояла там по системі Айрис-Ті. А ще члени НАТО мають різні можливості.
Ну, афіцыйна гэта могуць быць і не розныя і не аднакавыя, не аднолькавыя магчымасці, але па факце ўсё ж такі пэўныя краіны маюць большы ўплыў, у тым ліку палітычны, чым іншыя. Ну, не параўноўвайце, напрыклад, там Грэцыя. Грэцыя член НАТО і Великабрытанія член НАТО. І хочацца сказаць, што яны аднолькава ўплываюць на рашэнні, якія прымаюцца ў НАТО. Ну, не. Гэтак жа сама і Турэччына. Ось, бо нягледзячы на тое, што НАТО гэта як бы лічыцца, што гэта ваенны альянс, ўсё ж такі гэта палітычнае у першую чаргу аб'яднанне. Ось, і пакуль яно застаецца палітычным, палітычны ўплыў краінаў членаў НАТО, ён будзе захоўвацца, што б там ніхто не казаў. Тое ж самае, што чаму не маглі перадаваць тую ж самую зброю члены НАТО Расіі, Украіне, ось там танкі, напрыклад, амерыканскія. Таму што Амерыка не дазваляе. Яны гэтыя танкі, умоўна кажучы, ўжо не амерыканскія, яны там, умоўна, там польскія, там нямецкія, харвацкія, іспанскія, французскія і гэтак далей. Таму што яны там стаяць ужо на азбраенні. Але ось так гэта ўсё працуе. Так, не знаю, але мене європейці кумарять, вони якісь куколди. Ну, гэта лівацтва. Лівацтва, якое почалося ще там десь з 90-х, з конца 90-х і далей, там, калі гэта всякі свободы людей, свободы іхніх, скажем так, думак пачалі выносіцца ў нейкі абсалют, і кожны, хто там лічыць сябе там, як зараз модна казаць, небінарнай асобай, ці як там, неяк так, ён мае правы, і калі ты скажаш яму, што ён просто долбаёб, ён сябе просто можа засудзіць за гэта, тому што ў яго ж ёсць правы. Таму гэтае лівацтва, на мой уласны погляд, яно ўжо неяк задалёка зайшло. Асабліва вось на захадзе, дзе вось гэтае жаданне надаць правоў усім і кожнаму стала нейкім такім апагеем і нейкай ідэі фікс, якую просто патрэбна здзейсняць штодня і штоночы. Некаторыя, правда, больш нават штоночы, штодня. Але потужнасці в них нема, то вам не Трэці Райх. Ну, власне, про тое, пра што я і казаў. Дивіліся інтэрв'ю Гены Іванова, як вражна. Я давно гэта глядзеў, ну, нічога новага я для сябе у пані Гене не адкрыў. Я размаўляю з панам Генай і больш часу, чым пан Іванов з ім размаўляе. Такое. Ваше ставлення до заяви ЗЕ про що підпише закон про партнерство, якщо пройде він у Верховну Раду. Я насамрэч не знаю, що там за закон про партнерство, і що там ён прадугледжвае, тому пішыце, що ён прадугледжвае, і тады я змагу выказаць сваё стаўленне, тому що я не вельмі там слідкую за кожным законам, які там Зеленскі хоча прапіхнуць праз Верховную Раду. Я сачу за законам про падвойнае грамадзянства, тому што ён, уласна, мяне кранаўся, і для мяне гэта было важна. Але пасля першага чытання ён і скончыўся, тому што до другога чытання яго не вялі. Няма еўрапейскага карася, вот это так. Ось чаго няма ў Еўропе, так гэта ў іх няма свайго карася. Не карася ў плане рыбы, карася. Карасі там, мабыць, і водзяцца дзе-небудзь, а ў плане такога палітычнага дзеяча, як Євген Карась, такога правачка, які б там усім левакам даваў бы піку і казаў, як трэба далей жыць. І дзе і пры якіх абставінах можна, а пры якіх абставінах не можна курыць марыхуану в тым ліку.
Закон про можливість одруження гомосексуальних пар. Вельми важно у воюючій країні дозволити гомосексуальним парам вступати у шлюб. Мені, власне, на це похуй. Щиро похуй. І мені шкода просто витраченого часу буде, якщо цей закон там хтось буде розглядати і так далі. На мой погляд, це витрачання часу. Ось, мабуть, гэта ёсць вымогай нейкай, патрэбай ад гэтых заходніх куколдскіх партнераў. Ось, таму, мабыць, гэта неабходна зрабіць просто, каб гэта было дзесьці просто прапісана. Ось, таму, што ось так. Партнерство – це юридично прирівняти союз двох людей любого полу до родини. Ну, по факту так. Я маю цього закону не маю надію, цього закону не приймуть. Краще хай закон про зброю приймуть. От закон про зброю, це ось от тут я згодний, тому що я б хотів тримати і мати зброю. Тому що часи бентежні, як то кажуть, і дозволу на зброю я не маю. Ну, нема. Тоді треба там міліцію йти, там, ой, міліцію вже нема. У поліцію там йти, щось там щось робити, щоб дозвол на зброю отримати. Ось там які, щось там медицинські які довідки треба буде так само робити. Тому мені це все кумарить. Ось, а коли приймуть закон про зброю, і, скажімо так, тое, що ти там служив певний час, чи маєш там посвідчення УБД, наприклад, як у мене, і на підставі гэтага ти можеш там певну зброю мати, це буде нормально. Я гэта падтрымлю. Я б нават забіў бы на трэніроўкі, на які б месяц, забіў бы на тренаванні свае, ебашыў бы таксі і на які-небудзь пістоль сабе, мабыць, грошыкаў бы зарабіў. Калі прынялі гэты самы закон, і можна было б, скажам, які-небудзь пістоль ўсё ж такі мець. Ці ў іншы бок шасці. Оп. Не хоча па цэнтру быць. Все? Так. Вот так. Ось, які-небудзь пістоль я б сабе быў бы рады займець. Так, давайте далей по навінам. Беларуская апозіцыя. Страшнае забіваты на трэне. Ну, насамрэч не. Гэта нармальны працэс, калі ты нават гэта як некаторыя кажаш, ось, все ты там не будзеш, там трошки не позаймаешься, все тебе зараз адразу все здуецца і ўсё такое. Ну, гэта трошки не так працуе. Бо так, настолькі ж, наколькі складана фізічную масу набіраць, настолькі ж складана і губляць. Таму нічога б не змянілася, а некаторыя нават трэнеры лічаць, што і неабходна рабіць такія перерывы ў трэнаваннях, каб адпачыць проста. Каб потым падзарадзіцца новымі сіламі і энергіяй і пачаць прагрэсіраваць і далей. Ось, але павернемся да беларускай апазіцыі. Ось, пасля выбараў Трампа, пасля выбараў у Злучаных Штатах і абрання Трампа, скажем так, пачалі неяк усе гэтыя беларускія гэтыя медійныя адзінкі, назовем іх так, пачалі варушыцца і пачалі там казаць, што ось там Трамп прыйдзе, парядак навядзе. Ось, і Ціхановская там пахвалілася, што у іх ёсць там сувязі з адміністрацыяй Трампа. Ось, і нібыта нацякнула на тое, што Трамп не Байден, печенькамі мы ўжо тут не адмажемся.
Ось, тому такое. Ось, і всі раптом почали казати, що ось як добре, що Трамп, ось, а не хтось інший. Ось, і насамрэч смешна гэта ўсё чытаць. Смешна на гэта ўсё глядзець, і асабліва, калі там пісалі на Свабодзе, здаецца, Радыё Свабода Беларусь, пісалі, што там Лукашенко спробуе падмазацца да Трампа, выпускаючы палітвязняў, але ў яго нічога не выйдзе, таму што Трамп там ён шосьці там, карацей, такое. Ось, але по вялікім рахунку я могу сказаць, што выпускае Лукашенко палітвязняў, не выпускае Лукашенко палітвязняў, Трампу пахую. Ён як не ведаў Лукашенку, ну як умоўна не ведаў Лукашенку, так і не хоча яго ведаць і далей. Таму што на што ўплывае Лукашенко? Ні на што. Лукашенко ўплывае толькі на тое, што адбываецца ў ягоным вось гэтым невялічкім царстве-государстве пад назваю Беларусь. Все, што за межамі гэтага царства, на гэта Лукашенко ніяк не ўплывае і не можа ўплываць. Як не можа на гэта ўплываць, власна, і сама Святлана Ціхановская. Але яна не можа ўплываць не толькі на тое, што за межамі Беларусі, але і на тое, што ў межах Беларусі. Чаму я лічу, што Трампу, власна, похуй, ну, шчыра кажучы, похуй на Беларусь і на тое, што там адбываецца. І хтосьці можа сказаць, а дэмакратыя, Спалучаныя Штаты, блядь, яны ж дэмакратныя дэмакраты. І яны ж там за дэмакратыю гатовыя там змагацца, войскі ўводзіць і гэтак далей. Не аргументавана. Давайте, каб было аргументавана, давайте паглядзім просто на апошнія падзеі, калі Злучаныя Штаты ў якуюсь іншую краіну надсылалі войскі або уводзілі войскі сама ў гэтую краіну. Пачынаючы там з 90-х гадоў, я памятаю, калі там Афганістан мы не будзем браць, бо там все гэта яшчэ раней пачалося. Гэта две краіны. Две краіны, калі Амерыка беспасярэдна удзельнічала ў баявых дзеяннях на тэрыторыі краін. І гэта была Югаславія, і гэта быў Ірак. Всё. Два прыклады, калі Амерыку цікавіла наяўнасць дэмакратыі ў двух краінах. Гэта Югаславія, якой ужо няма. Яна трошкі перастала існаваць. Бо з'явілася Харватыя, Сербія, Босня-Герцагавіна, што там яшчэ? Македонія, не ведаю, якія там яшчэ краіны ўваходзілі. Косава, якое не ўсе вызналі. Гэта была калісьці Югаславія. Ось, чаму, власна, на гэтую краіну Злучаныя Штаты малі паўплываць? Таму што, па-першае, Югаславія на той момант была такой загрозай. Таму што, калі адкрыць мапу і паглядзець, з усіх бакоў Югаславія была аточана ўжо амаль што членамі НАТО. Ось, і заставалася адзінай камуністычнай краінай. Нават там Чэхія і Славакія, якія ўжо перасталі быць Чэхаславакіяй, і тыя ўжо там перайшлі на дэмакратычныя рэйкі, але Югаславія ўсё яшчэ заставалася, скажем так, умоўнай дыктатурай і таталітарным. Я ўжо як Януковіч. Як Януковіч пачынаю не вымаўляць некаторыя словы. Заставалася таталітарным і недэмакратычнай краінай. Што да таго ж мела сувязь з той же самай Расіяй на той момант яшчэ
сярэдзіне 90-х досыць камуністычнай, нягледзячы на тое, што там нібыта там нічога камуністычнага не было. Але акрамя назвы там уласна нічога не змянілася. І таму, каб зменшыць уплыў саме гэтай Расіі, Югаславію трэба было прыбраць, скажем так, як мінімум з мапы. Што уласна і адбылося. Югаславія перастала існаваць, з'явіліся новыя краіны, якія прагласілі сваю незалежнасць, і дэмакратыя перамагла, дзякуючы бомбардаванням Northrop B2 Air Force USA. Таму гэта першы выпадак, калі штосьці Амерыку цікавіла за межамі Амерыкі, уласна. Другі выпадак – гэта Ірак. Гэта Ірак. Чаму, уласна, Ірак? Таму што нафта. Што б не казалі, а ўсё ж такі цэны на нафту вельмі хвалявалі Злучаныя Штаты у той перыяд, калі яны праводзілі нават наземную аперацыю ў Іраку і адбівалі і захоплівалі там і дапамагалі нібыта дэмакратыю там усталёўваць у гэтай краіне. Таму што нафта была досыць на той момант уплывовай у свеце, і ўсё вярталася вакол цаны на нафту. В прынцыпе, зараз ўсё тое ж самае, але ўжо за рахунак там іншых граўцоў на гэтым рынку ўсё неяк плюс-мінус стабілізавалася. Тады Ірак загрожваў вельмі цэны на нафту тым, што гэтая танная сыравіна магла пастачацца проста там усім жадаючым ледзь не ў любых аб'ёмах, што вельмі-вельмі ударыла па эканоміцы Злучаных Штатаў, якія, уласна, сваю нафту там не вельмі дабывалі. Былі там абмежанні на здабычу нафты. Таму што Злучаным Штатам было выгаднейша закупаць нафту ў іншых, а сваю прыберагці на потым. Таму што нафта, як вы ведаеце, напэўна, калі не ведаеце, я вам адкрою гэтую таямніцу, гэта не вельмі хутка адноўлівальны рэсурс. Бо вельмі багата часу патрэбна, каб гэта ўсё там у сярэдзіне зямлі адбывалася і каб стваралася нафта. І саме па гэтай прычыне Злучаныя Штаты уводзілі свае войскі, праводзілі аперацыі наземныя, неназемныя, там і буры ў пустэлі, і дзе там ще толькі гэтых бураў не было. Але гэта была, скажем так, не скажу, што геапалітычная нейкая загроза, але эканамічная загроза. У тым ліку і дамінаванню Злучаных Штатаў. Таму вось так і адбывалася ў гэтых двух выпадках. А што Беларусь? Якім бокам да гэтых падзеяў Беларусь? Ці здабываюцца ў Беларусі нейкія карысныя капаліны, якія былі так неабходны Злучаным Штатам? Не думаю, што калійная соль гэта і добрыва, якое робіцца з калійнай солі, гэта тое, што прям Трамп спіць і бачыць у сябе ў кішэні. Ці там гэты азотны завод у Гродно. Я таксама не думаю, што гэта тое, пра што марыць Дональд Трамп. Таму казаць, што Беларусь ёсць нейкай там мэтой для вызвалення і ўсталявання дэмакратыі за дапамогай Злучаных Штатаў, все гэтыя размовы, мне проста смешна на гэта ўсё глядзець. Смешна гэта ўсё чуць, і смешна, калі гэтым хтосьці спробуе яшчэ маніпуляваць, як, напрыклад, спробуюць некаторыя маніпуляваць вось гэтым фотаздымкам ці скріншотам, не ведаю, адкуль гэта взялі. Нібыта Трамп ужо падтрымаў Беларусь, таму што ён дзесьці выступаў на фоне нацыянальнага беларускага сцягу. З таго, што тут напісана, тут штосьці пра знешнюю палітыку Трампа. І я не ведаю, гледзячы на якасць гэтага фота, напрыклад, я не магу сказаць, што, па-першае, не магу сказаць, што гэта
уласна бел-чырвона-белы сцяг у яго за спиной. Таму што, ну, скажем, у мяне, напрыклад, бачна, што гэта бел-чырвона-белы сцяг за спиной. Ось, калі, скажем так, зрабіць амерыканскі сцяг вельмі вялікім, то пэўная ягоная часціна можа выглядаць як бел-чырвона-белая. Таму што там белая ёсць палоскі і чырвоныя ёсць палоскі. Калі ён будзе вельмі вялікім, то пэўная часціна можа быць бел-чырвона-белы. Гэта па-першае. Па-другое, якасць. Якасць гэтага скриншоту такая, што нібыта там у пэйнце намалявалі і 2 разы там перасканавалі, каб гэта выглядала ось максімальна просто, ну, нечитабельно. І па факце можна любы сцяг там за спіну Трампу паставіць, і багата часу гэта не займе. І якасць гэтага, ну, просто ніякая. І казаць, ось, абапіраючыся вось на гэты невядомы скриншот, ну, я там не асінтер, там гэта метададзеныя з фотаздымка там не магу счытаць, ну, таму што просто там не шарю ў гэтым. Ось, але казаць ось на падставе вось гэтага, што Трамп падтрымлівае там нацыяналістаў, беларусаў, там Ціхановскую, там офіс, хуёфіс, блядь, ну, і не падтрымлівае Лукашэнку, самае галоўнае, не падтрымліваць Лукашэнку. Гэта ўсё на дроце. Ось, і смешна тое, што людзі, якіх хаця б які-небудзь розум ёсць, яны гэта разумеюць, а тыя, у каго самага розуму няма, яны гэта не разумеюць. Ось, што, уласна, і сумна, таму што такіх людзей чамусьці большасць. Давайте почитаем комментары. Так. Так, про тренировки не читаю. А що? А якщо на тухаху, то форма до року тримається. А що за, значить, тухаху? Я не знаю, що таке, що таке тухаху. Ось. Так. Дивимося історію без міфів про Білорусь. Дуже цікаво. Ну, тут не історія, там без міфів про Білорусь. От, Чорногорія так само, бачите, з'явилася просто розпад Югославії. А я думаю, бо тоді загроза імпічменту Клінтону через скандал з Левінським була дуже висока, і він, щоб відволікти увагу, віддав наказ бомбити югів. Шершеля фам, як то кажуть. Ну, не думаю, там все ж таки трошки інакше система уладкавана, і там одноголосним жаданням того ж самого Клінтона навряд ці это все там здійснялося, як ви бачите і зараз. Той же Байден, Клінтон сказав, що ми там дадим все, що хочемо, все, що зможемо, а по факту хую сраку, і 9 місяців Україна сосала піструна без аніякої допомоги Злучених Штатів, тому що не все там вирішає президент. Ну, так побудована система в Україні, тому ось так. Так, а Ірак, бо знайшли іранські археологи так звані зарядні врата по заземну технологію, Штати не могли допустити, щоб ця технологія попала в руки дикунів. І от, де зараз Багдадський археологічний музей. То же його не існує. Ну, гэта все ж таки, як я казав, што мемы всялякі, ось гэта пра у вас есть нафта, тады мы ідзем да вас ад Злучаных Штатаў. Ну, як то кажуць, у кожным жарце ёсць пэўная доля жарту, ўсё астатняе гэта чыстая праўда. В Трампа предкі з Беларусі. Ну, про то, што продкі з Беларусі, ну, у Вейна Грэцкі гэта кращы, ну, лепшы хакеіст за ўсю гісторыю нацыянальнай хакейнай лігі, і такім ён застанецца яшчэ досыць доўга часу, а я нават мяркую, што да канца гэтага свету. Ну, ось, у яго прабабка была з Беларусі. І што? Хіба Уэйн Грэцкі выступаў за зборную Беларусі па хакею? Не, ён выступаў за зборную Канады. Ось, може, то в Польщі вступав, не знаю, до чого це
А в Польше... Не, ну там и сверху, и снизу белые. Тому там не так. А што датычна таго, што там калі на маёй памяці апошні прэзідэнт, які прыязджаў увогуле ў Беларусь, гэта быў той самы Клінтон. Я памятаю, гэта было дзесь у сярэдзіне там 90-х. Былі бліжэй ўжо да канца. Ну, дзесь там 7-й, 8-й, здаецца, 98-97 год, дзесь у тых прамежках. Клінтон прылетаў у Беларусь. Каб прылетаў там потым там Буш малодшы, ці там Обама, той же самы, я не памятаю, каб гэтыя амерыканскія лідары наведвалі Беларусь. Таму што, я думаю, уже тады ім было зразумела, што, ўласна, у Беларусі беларускія лідары ў Беларусі нічога не вырашаюць. Таму вось так. Тэлефануе Тихановскі, віні з Тихановскаю на ты. В натурах я мав на увазі. Ну, звычайно. Ну, калі ты просто качаешся з дапамогай пэўных прэпаратаў, то пасля заканчэння прыёму гэтых прэпаратаў, знешне у цябе будзе ў любым выпадку такі адкат, таму што гэтыя прэпараты звычайна затрымліваюць воду у мышцах. Гэтая вада, вона потым, калі прэпараты перастаюць дзейнічаць, яна выходзіць, але мышцы то все адно застаюцца. Таму, а калі ты яшчэ качаешся, скажем так, не на прафесійным узроўні, каб там атрымліваць нейкія там, скажем так, як то кажуць, каб не зарабляць сваёй фізічнай формай, тады гэта ўвогуле там не мае ніякай розніцы. Таму што, звычайна, як я і казаў, што мышцы, яны, як складана іх нарасціць, гэтак жа складана іх і згубіць. А вы сумуеце па чомусь з Беларусі? По ценам на бензин. По ценам на бензин. Адзінае, мабыць, па чым там можна сумаваць. Гэта цены на бензин. Ну, і, уласна, для мяне і для грамадзяніна Беларусі. У Беларусі ўсё ж такі я меў магчымасці, меў усё. Усё, што захачу. Ва ўкраіне мне гэта трэба яшчэ даводзіць, што я маю правы на тое, што, нягледзячы на тое, што я атрымаў ужо статус асобы, якая патрабуе дадатковага захісту, мне яшчэ даводзіцца даказваць тое, што я маю правы такія ж самыя, як і любы грамадзянін Украіны. Ну і ў любым выпадку такі я знаходжуся, груба кажучы, знаходжуся ў чужой краіне, не ў сваёй. Таму, ось, мабыць, гэта адчуванне, па якому, мабыць, сумуеш, што ты ўсё ж такі, нягледзячы на тое, што тут ўсё добра адносна ў мяне і ўсё складаецца, так, не скажу, што пагана. Ось, але гэтага адчування, што ты дома, яго трошкі час ад часу не выстачае, не хапае. Так, в принципе, все нормально. Вы вже до нас звикли. Я до всіх досить хутка звикаю. Я українською вже вживаю більше, чим любую іншу мову. Тому що, збільшого я розмовляю по-українську. На вулиці я розмовляю по-українську, з ким-небудь, коли я розмовляю, я знову ж розмовляю по-українську. Один із ким я розмовляю не по-українську, це працовник СБУ, який час від часу мені телефонує, і він розмовляє зі мною по-російську. Ну, і я так само розмовляю з ним по-російську. Ну, так уже повелося. З 21-го году ми з ним розмовляємо по-російську. Не ведаю, мабуть, він знає, звісно, українську, але розмовляє зі мною по-російську. Ну, мабуть, він контактує більше з іншоземцями, він займається, скажімо так, іншоземцями, і вони більш російською, тому що тут білорусами, власне, він займається. Тому ось так. Ми чимось відрізняємося від білорусів?
Так, вы украинцы. А украинцы не белорусы. А белорусы не украинцы. І дзесьці, мабыць, гэта і когда. Я вот сумую за мівінаю. А у мяне щось ляжыць, калі я не з'еў. Не памятаю. Лежаў, здаецца, адзін такі пакуначак. Але я яго ці знішчу, ці яшчэ не памятаю. Ось, з таго, што пачым сумаць, ну, цэны. Бо ў Беларусі цэны рэгулюе дзяржава. Бо тут, напрыклад, ты ж яйца курячыя. Яшчэ 2 месяцы таму я купаваў па 3 гривні за одно яйцо. Зараз ужо па 6. Як быць качком у гэтай краіне, калі яйца па 6 гривень? Ось, калі энергетыка, паўлітра энергетыка нон-стоп каштуе больш, чым банка піва. А калі літр соку каштуе больш, чым 2-літровік піва. Як быць здаровым чалавекам у гэтай краіне? Складана. Трэба прыраўняць УБД до паспарта Украіны. Ну, мабыць. Просто нават некаторыя моманты, з якімі я сутыкаюся, ну, яны нават не прадбачаюць таго, што пасведчанне ўчасніка баявых дзей можа атрымаць чалавек, які не ёсць украінцам. А гэта так і ёсць. Таму што па факту любы іншаземны добраволец, добраахвотнік, ён ужо можа, якщо ён прыймаў учасць у баявых дзеях, ён можа атрымаць гэтае пасведчанне учасніка баявых дзей. Ну, і в мене таке є. Ось, але, скажімо так, узровень гэтага дакументу наўрад ці ён дазволіць прыраўноўваць яго да паспарта нацыянальнага. Ось, тут прасцей, каб ужо гэты закон пра падвойнае грамадзянства прынялі. Ён першае чытанне прайшоў, а другое ён нават не быў запланаваны. Бо як толькі з'явіцца падвойнае грамадзянства, я проста атрымаю другое грамадзянства. Я захаваю за сабой і беларускае грамадзянства, і змагу атрымаць і украінскае грамадзянства. І я яго атрымаю. Толькі ў гэтым выпадку я яго і атрымаю, і буду, скажем так, імкнуцца яго атрымаць. І ўсё, і адразу ўсё стане прасцей. Ось, толькі з іншага боку можа атрымацца канфлікт інтарэсаў у плане таго, што канстытуцыя розных краінаў, ось, і гэтыя краіны не вельмі між сабой, скажем так, фактычна дружалюбныя. Бо па факту Беларусь краіна-агрэсар, суагрэсар. І па канстытуцыі я маю яе там абараняць, а па 65-му артыкуле Канстытуцыі Украіны мой абовязак будзе тэрытарыяльную цэласнасць Украіны захішчаты. Таму такое. 33 гривні за 9 штук сьогодні купив. Ну, моя повага. Тут ввогуле зараз яйця, які там по 10 продаються, якісь там і фасуються по 10, вони ввогуле там коштують 70-80 гривень за десяток, там 90 на АТБ. Я беру такі, які там з фабрики просто привозять, там бабки некоторые стоять і там перебирають гэты яйки, выбирают, які больше. Я, звичайно, беру лоток, это там 30 гэтых яец, беру лоток, на якім просто ці цалкам заполнены, на яком там некалькі не выстачае, я тогда докидываю, и все. Так я выбираю себе яйца. Ну и гляжу, каб там не побитые были, все. Ось як я выбираю себе это яйца. Я зараз щось фінансовое, скажем так, становішча подказывае, что трэба белок з іншых все ж таки вытокаў атрымліваць, і хутчэй за ўсё гэта будзе куряче філе, якое таксама падарожчала. Бо было па 15 гривень за кілаграм саме філе,
Зараз уже по 16 з чимось. Це 167 за кілограм. Але я беру, я не цей. Я беру на костці. Целую грудку з косткою. Просто там витрачаю там, 10-15 хвилин на то, як відділити м'ясо від костей. Ось так там трошки по вагі воно губляється, але з гэтых костей я потім роблю курячий бульйон, на якому вельмі класно варить рис. Калі ви не варили рис на курячому бульйоні, ви просто не ведаете, що таке смачный рис. Это я вам кажу, просто 100%. Просто возьмите каких-нибудь там курячих костей, поварите их хвилинок 20-30. І потім на гэтым бульйоне приготуйте рис. Так. Песня, як то кажуть. Так, з другим громадянством куча нюансів. Є Польща, Угорщина, Румунія, які це громадянство можуть проти нас використовувати. Ну, на самом деле, я не знаю, не ведаю таких, щоб там могли використовувати громадянство. Єдине, що я не ведаю, ці буде на мене, коли я таким чином отримаю безвіз, ці буде він на мене розповсюджуватися, коли я там український паспорт буду на межі показувати. І знову ж тоді мені облікові документи воєнні потрібно мати. Але у мене є воєнний квиток уже, навіть два. Один у Гурі, один у Крапивницьким. Ось це цікаво. Але отримати їх на руки зараз я не можу. Тому що, ну, там в законе прописано, что только громадяне Украины могут отримати гэтыя самыя квіткі, і таму што яны ёсць уласнасцю Украины. А я не ёсць. Нягледзячы на то, што я маю правы як у грамадзяніна Украины праз пасведчанне асобы, якая патрабуе дадатковага захисту. Але, ну, тут трошки это другое, как говорить, як то кажуть. Так, ну і давайте апошняя навіна. Апошняя навіна Н незалежнасць. Я яе назваў. Ось. І перад тым, давайте, як мы перайдзем да гэтай самай навіны, я вам нагадаю, што, па-першае, было б цудоўна, калі б вы паставілі падабайку к гэтаму відэа. Ось. І потым, калі яно выйдзе ўжо як відэа, а не як трансляцыя, напісалі там свой каментар. Што вы думаеце, напрыклад, пра такую удалую дзейнасць противоветренной обороны Украины, напрыклад. Про тую Наташу, якая попала, калі вы ведаеце пра што, калі не ведаеце, забейце у гугле, нават на ютубе і у тэлеграме. Ось, бо вельмі такое эмацыйнае відэа, дзе тая самая Наташа, якая была выкладачом у дзіцячым садку, калі я не памыляюся, але пайшла ў збройныя сілы Украіны, стала ППОшнікам, і першым жа пострэлам сваім з іглы, гэта ўвогуле там яшчэ радзянская распрацоўка, з іглы збіла ракету. Можете пра гэта напісаць, што вы на гэтай конт думаеце. І, в прынцыпе, любыя вашыя думкі, яны толькі на карысць. Чаму? Таму што сама праз вашыя лайкі, рэпосты, актыўнасць у чаце, праз каментары алгарытмы Ютуба бачаць, што тут сапраўды цікава, што гэта кагосьці ўвогуле хвалюе, акрамя уласна аўтара гэтага каналу. Ось. І будзе праз гэта прапаноўваць гэта паглядзець іншым людзям. Ось. Праз гэта будзе зрастаць наша аўдыторыя, будзе зменшацца расейскамоўны YouTube і сегмент расійскамоўнага YouTube, і павялічвацца нерасійскамоўны YouTube, і, мабыць, і дапамогі стане больш. Ось, у краіне, у тым ліку. Ось. Ну і калі у вас, ці сярод вас, ёсць Дональды Трампы або Ілоны Маскі, ці Цукербергі якія-небудзь, ось, можете падтрымаць аўтара, уласна мяне, ось на гэтую. Ви побачили мой золотий мікрофон. Ось на гэтую карту можете кинуть сваіх грашынят. Ось, і мне будзе вельмі прыемна.
Для таго ж калі вы зробіце гэта падчас эфіру і ваш данат будзе больш 500 гривень, вас чакае на сюрпрыз. Вось. А калі вы знаходзіцеся дзесь за мяжой, не на тэрыторыі Украіны, і вы не можете перарахаваць на картку, але дапамагчы вельмі хочаце, у апісанні пад трансляцыяй ёсць PayPal, які цудоўна працуе. Таксама, калі вы падпішыцеся на канал падчас эфіру, як гэта зрабіла на пачатку эфіру Крысціна Петрік, то ось тут з'явіцца пэс такі смешны. Ось, в прынцыпе, все. І давайте да апошняй навіны. Незалежнасць. Все мы ведаем, ну, мабыць, хто не ведае, таму адкрыю таямніцу гэту, тое, што ёсць такі тэлеканал Белсат, які пазіцыянуе сябе як самае незалежнае з усіх незалежных беларускіх медыа. Да таго ж яно яшчэ і дастатньо буйное. Ось. І буйное яно настолькі, што нават Польша вырашыла больш не фінансаваць гэтае медыа. Ось, таму што галоўны офіс знаходзіўся дзесь там у Варшаве. Ось, і з наступнага году фінансавання дзяржаўнага не будзе. І що ж там сталося, вы спытаеце меня, що ж там Белсат, что такое, что там, хто каго там пакрыўдзіў, что адбылося? А я вам скажу. Быў прызначаны новы дырэктар на гэты тэлеканал Белсат. І стала ім Аліна Коўшык. Для звычайнага украінца, ну і що, ну Коўшык, Аліна нейкая. Аліна Коўшык стала там дырэктарам Белсату, ну там. Не Дональд же Трамп мае стати дырэктарам Белсату. І не Дональд Туск нават. Ось. Ось. Але хто такая Аліна Коўшык? Аліна Коўшык, як яна сабе называе, палітык. Ось. Прадстаўніца, каго б вы маглі падумаць? Кабінета найсвяцейшай Светланы Георгіевны Ціхановскай. І такой бы ту-ту-ту-ту-ту мае адбыцца. Мабыць, потым так і зраблю. Ось. І тое, пра што як бы я казаў, што ну, няма незалежных беларускіх медыа. Усе яны залежныя. І зараз гэта проста стала відавочна ўжо, напэўна, усім. Хаця, ну, ўсё роўна знойдуцца адбіткі, які будуць... Белсат незалежны. Ён все кажа незалежна. Ну, смешна. Смешна будзе глядзець на гэтых ёлупаў тупарылых, якія будуць так разважаць. Але ўжо нават не прыхоўваюць гэтага ў кабінеце і сваіх людзей ставяць на пасады у гэтых самых незалежных медыа. Ось, і як гэта працуе? Працуе сама так, што хутчэй за ўсё проста пад гэты канал зараз будуць атрымліваць нейкія гранты. Ось, потому што фінансавання няма. Дзяржаўнага фінансавання, уласна, польскага на гэты Белсат няма і не будзе, таму што ну, няма сэнсу палякам за уласныя падаткі утрымліваць такі, скажем так, непамерна буйны апарат гэтага самага каналу. А гэта там офіс. Я вам скажу, для параўнання, каб вы разумелі, весной я атрымаў інфармацыю, што весной 24-го, минулым, живу минулым, весной 24-го года на канале Белсат у Киеве только працавала 40 человек. Тобто 40 человек у Киеве атрымлівала зарплатню ось, працай на канал Белсат. Што яны рабілі тут, я не ведаю. Щосьці рабілі, напэўна. Ось, але адкуль грошыкі-то? Ось, і зараз гэта стане просто больш такім відавочным. Таму што, ну, немагчыма нават калі ты маеш нейкае незалежнае медыа, немагчыма ўварвацца вось у гэтую прастору атрымання фінансавання. Скажу гэта простое, таму што, ну, выбачце, бачце, чихнуць хацеў,
Правду кажу. Тому що знаю, про що кажу. Тому що у свой час там праз десятых там нейкіх знаёмых трымалася дазнацца пра нейкіх іншых знаёмых, у якіх таксама ёсць знаёмыя, якія супрацоўнічаюць там з нейкімі арганізацыямі міжнароднымі, якія могуць прафінансаваць нейкае незалежнае медыа. Да таго ж яшчэ і беларускае. Ось. І калі ты звяртаешся пра гэту дапамогу, пішаш там нейкі праект, каб атрымаць нейкі грант на развіццё каналу, ось, і перадаеш яго вось у гэтую арганізацыю. І куды б вы думалі, тэлефануе гэтая арганізацыя, калі ось, думае, што трэба ж Беларусь, щось пра Беларусь, беларускае нейкае медыа. Як нам дазнацца, як бы я в якім накірунку працуе гэта медыа, ці яно там сапраўднае увогуле. І тэлефануюць яны у кабінет Святланы Ціхановскай і пытае: а што вы можаце нам распавесці пра вось гэтае вось медыа, на якому спадар Іван Тамашевіч майже кожнага тыдня куямі абкладае Святлану Георгіевну. Ну і звычайна нічога добрага там пра гэтае медыа сказаць не маглі. І таму на усялякіх сродках на развіццё ўласнага медыа праз еўрапейскія гранты для незалежных беларускіх медыа можна паставіць проста крыж, калі ты дзесьці у нейкіх абставінах, у нейкіх сітуацыях проста не згодны са Святланай Георгіевнай ці яе палітыкай. Таму ось незалежнасць датычыцца да гэтага. Да таго ж Святлана Георгіевна літаральна сёння ось адзначылась такой заявай просто. Мне было так смешна, просто я не магу. Яна у Твиттері, Твиттера немає зараз. Ну, насамрэч не і нават не X. X называецца гэта сацыяльная мярэжа. Ось, і ў гэтай сацыяльнай мярэжы Святлана Георгіевна напісала цэлы пост, выкаціла пасля гэтага ранкавага абстрэлу, сказала, што бачыце, што тут тварыцца ва ўкраіне. Мы, ну, тобто не мы, а Украіна павінна атрымаць усё, што ёй неабходна для яе барацьбы. Ось. І чамусьці мне ўзгадаўся выступ Лукашэнкі ў 95-м ці ў 96-м годзе, калі ён выступаў у парламенце Расійскай Федэрацыі. І тады там русачкі на шосьці шукалі грошай, там якаясь крыза ў іх была эканамічная. І ён такі з трыбуны кажа: а у вас жа ёсць комплексы С-300, якія там каштуюць там мільярд там з чымось, ну, умовно кажучи, мільярд. Вам патрэбна 2. Прадайце 2 комплексы. Все, будзе вам 2 мільярды. Я вам бізнес-ідэю як бы падкідаю. Ось, на што адзін з дэпутатаў, калі таксама выступаў, сказаў так: Александр Григорьевич, а ці не хочаце вы купіць уласна у нас гэтыя 2 комплексы, калі гэта ўсё так проста? Ось, і калі перакладаць гэтую сітуацыю на ось гэтую заяву Светы, Света, а все, што трэба Украіне, Украіна мае атрымаць. Так, а што? Я не могу, мяне просто... Я пачынаю рыгатаць, калі я на сур'ёзных шчах пачынаю спробаваць гэта ўсё сказаць. Але я зраблю над гэтую самую надвысілкі над сабой, і я скажу гэта. Ось. А што, уласна, ёсць у Святланы Георгіевны, што яна можа перадаць Украіне, каб гэта хоць якім-небудзь чынам дапамагло Украіне у змаганні супраць расійскай агрэсіі? Што ёсць у Святланы Георгіевны? А я маю адказ: ніхуя. В прынцыпе, як гэта было заўсёды. Таму што гэта піздаболка, акрамя таго, што вось піздаболіць у соцмерэжы X, казаць пра тое, што трэба даць, ось, а сама даць нічога не можа. Ось, таму што нічога не мае.
Ось, а нават з таго, што мае, все роўно нічога не робіць. Калі яна яшчэ і мае які-небудзь там медыйны ўплыў, жоднага разу Святлана Георгіевна не казала, што ўсе беларусы, якія выехалі з Беларусі, якія маюць задаволены стан фізічнай падрыхтоўкі, маюць паехаць ва ўкраіну, взяць у рукі зброю, далучыцца да беларускага добраахвотніцкага корпуса, напрыклад. Ось, і дапамагаць Украіне перамагаць расійскую агрэсію. Гэта тое, што магла бы тэарэтычна даць Святлана Георгіевна, ось, што можна было б упісаць у гэты спіс усё, што неабходна ўкраіне. Украіна мае атрымаць. Ось, але нават гэтага Святлана Георгіевна не зрабіла. Таму што зрабіць гэта значна складаней, чым насіцца па Еўропе з папачкай, з прыступнікам Ціхановскім на вокладцы. Чаму ён прыступнік? Тыя, хто сачыць за маім каналам, яны і так ведаюць. А ва ўкраіне ён двойчы прыступнік. Ось. Таму ось так. Так, давайте почитаем комментарии, тут трошки є. И будем, в принципе, заканчивать уже. О, ё-моё, щось сьогодні довго. Так, так це смачно, це про рис. Про рис на курячому бульйоні. Так, для учасників бойових дій можна було б спокійно видати громадянство, а всім іншим ні. Ну, просто знову, громадянство, що, наприклад, можна отримати зараз, але для гэтага треба адмовіцца ад свайго іншага громадянства. І тады ты атрымаеш громадянство Украіны. Ну, прынамні, часткова неяк так працуе. Гэта, прынамні, той закон, які я ось чуў, што яго ўжо прынялі, ён нават ужо мае працаваць. Але, ну, ніхто не імкнецца пазбаўляцца свайго, так, роднага грамадзянства. Я, уласна, не імкнусь пазбаўляцца свайго роднага грамадзянства. Яно мне яшчэ патрэбна. Я яшчэ супраць Ціхановскай прагаласаваць хачу. Жартую. Не будзе ніякай Ціхановскай. Ось ніхто не будзе за яе галасаваць. Крута жіночка, піша Наталя. Забірайце сабе. У вас гэтая ўжо старая стала, як і Тимошенко. Тимошенко ўжо старая. Забірайце Ціхановскую. Даруем з барскага плеча. Як звычайна раней казалі, што ось там, калі ты прыязджаў ва Ўкраіну, 10 гадоў таму, приезжал там, казал, я там в Беларуси, там, о, у вас там Лукашенко, такий, хозяйственник. А ты такий кажешь, так забирайте, блядь, якого он замість вашего Януковича, забирайте себе Лукашенку. Ну, ось ніхто так і не забрав. Тому білоруси досить застаються з Лукашенком. Ось, в принципе, все. Комментаров я не бачив. На все, што маў адказаў. Таму дзякуй за тое, што глядзелі, дзякуй за тое, што стваралі гэты самы інтэрактыў. Сёння у вас так было прыемна шмат. Ось, заўсёды цікава пад іншымі кутамі паглядзець на тыя ці іншыя падзеі. Таму дзякуй за тое, што пісалі, прымалі ўдзел у нашым эфіры. І просто дзякуй за тое, што знайшлі вось гэтую там гадзінку і 20 хвілін, каб паглядзець на мяне, паслухаць і неяк падтрымаць адзін аднаго. Да сустрэчы праз тыдзень у той же самы час. Слава Украіне і жыве Беларусь!